рады вас усіх вітаць, хто сабраўся паслухаць гэты курс. Ну, я спадзяюся, што яшчэ ён будзе і ў запісе. Адпаведна, тыя, хто па нейкіх прычынах прапусціць адну з гэтых лекцый ці некалькі лекцый, але потым захоча знаёміцца, то я думаю, што запісы будуць даступныя на сайце беларускага калегіума. Ну, гэты сам курс я прыдумаў недзека 2 гады таму назад, калі яшчэ не было пандэміі каранавіруса і зусім былі іншыя абставіны. У Мінску дзейнічала галерэя у кароткая, і мы там дамаўляліся, што якраз гэты курс будзе рэалізаваны менавіта на гэтай пляцоўцы. Але зноў жа бачым, што ўсё склалася зусім іншым чынам, чым планавалася 2 гады таму. Шмат што парушылася, але тым не менш вось гэты курс у нейкім іншым фармаце ўсё ж такі даведзены да ладу. Тады я і думаць не думаў, што буду чытаць яго онлайн, але жыццё нас усіх прымусіла адаптавацца да новых рэалій. Такім чынам, я буду расказваць пра 4 гарады, якія адабраў цалкам адвольна. І па сутнасці вось тое, што буду расказваць, это такі вынік маіх такіх практычна няспынных вандровак і знаёмства з рознымі музеямі, з крыніцамі, даследаваннямі. І я планую засяродзіцца на пытанні таго, што пакінулі беларусы па-за межамі сваёй краіны. Таму што, на вялікі жаль, мы бачым раскладку такую, што вялікія культурныя і палітычныя цэнтры, яны прыцягваюць да сябе такіх нейкіх цікавых індывідаў, якія прэтэндуюць на самарэалізацыю, на здзяйсненне. І вельмі часта гэтыя людзі вымушаныя пакідаць сваю краіну па розных прычынах. І тое ж самае датычыць і Беларусі, і большасць тых людзей, якія праславіліся ў свеце, яны праславіліся па-за межамі Беларусі. І зараз, чакайце секунду, я тут скіну яшчэ спасылку на лекцыю аднаму чалавеку, які пытаецца, чамусьці не атрымаў. Так, окей. Вось. І таму мы можам як бы выпраўляцца ў свет і знаходзіць тое, што засталося ад нашых суайчыннікаў. Зноў жа заўважце, што курс называецца «Беларуская спадчына», але ў дадзеным выпадку трэба таксама адмыслова спыніцца на разуменні таго, што такое беларускае. Зноў жа, у дадзеным выпадку я разумею Беларусь як зямлю са сваім апрычонным лёсам, якая збірала ў сябе людзей, якія па-рознаму сябе этнічна вызначалі, размаўлялі на розных моваў, але калі мы пачынаем ставіцца так сур'ёзна да традыцыі сваёй зямлі, то павінны таксама прыняць і гэта шматгалоссе, шматвер'е і людзей розных культураў, якія тут жылі, якія тут працавалі і якія часта змушаны былі пакідаць гэтую зямлю дзеля розных абставін. І таму, па сутнасці, шмат пра каго я буду казаць, пра герояў сваіх расповедаў, то есть яны маглі сябе называць палякамі, габрэямі, але пытанне больш у тым, як мы самі да іх ставімся, наколькі гатовы мы ўспрыняць іх як частку культурнай традыцыі гэтай зямлі. Таму я не заклікаю да таго, каб мы дзялілі Міцкевіча з палякамі ці літоўцамі,
ці до того, каб мы дзялілі шахала з французамі альбо рускімі. Я просто кажу пра тое, што для нас, для беларусаў, важна ведаць гэтых людзей і тое, што яны зрабілі, і ўспрымаць частку спадчыны як частку сваёй традыцыі, але не абавязкова займацца такім ужо поўным беларусізатарствам. Вось, это такая неабходная прэлюдыя. І пачнем ужо тады бліжэй набліжацца да нашай справы. Зноў жа, як я вам сказаў, курс складаецца з 4 частак, з 4 гарадоў. Я тут думаў спачатку, можа быць, пачаць са Стакгольма, таму што ў дадзены канкрэтны момант я якраз знаходжуся ў Упсале, у Швецыі. Але вырашыў, што ўсё ж такі пачатковая логіка павінна захоўвацца, і пра Стакгольм будзе наступная адпаведная лекцыя, якую я ўжо буду чытаць з іншага горада, хутчэй за ўсё з Новаполацка. Вось, і пачну я зноў. Слухайце, походу не адключаны мікрафон. Вот. Пачну я з горада Парыжа, паколькі зноў жа гэта такая замануха, нават можна так сказаць, паколькі горад мае сваю славу, свой флёр, легенду, як горад багемы, мастакоў. Так, але зноў жа вельмі важна сказаць, што гэта і горад палітычнай эміграцыі, і гэта горад, які прымаў выхадцаў з нашых земляў на працягу некалькіх стагоддзяў. І, адпаведна, там вельмі шмат чаго, і мы будзем да гэтага прыступацца. Я думаю, што мы павінны гэта зрабіць з дапамогай прэзентацыі. Зараз я падключу яе. Так, я думаю, што тут бачна. Такім чынам мы з вами пачнем нашу вандроўку па свеце з Парыжа. Так. Чому не переключається? Ось. І, звісно, треба одразу сказати, що такий цікавий казус, який вельмі любить підкреслювати, особливо часами ковіду, коли немагчыма кудысьці паехаць, што і мы маем свой ужо власна маленечкі беларускі Парыж, які знаходзіцца на Пастаўшчыне, адкуль я родам, дарэчы. Я сам памятаю такі цікавы эпізод. У бібліятэцы сваіх бацькоў знайшоў таксама бібліятэку, кнігу, на якой стаяў штамп «Парыжская сельская бібліятэка». Але расповед наш будзе ўсё ж такі пра Парыж іншы, горад высокай культуры, які доўгімі стагоддзямі быў завадатарам модаў, мовы і культуры практычна для ўсяго чалавецтва, паколькі зноў жа мы все-таки разумеем, што гісторыя чалавецтва нашмат у чым еўропацэнтрычна арыентаваная. І кожны мой расповед я буду пачынаць з такой гістарычнай прэлюдыі, каб распавесці пра нейкія стасункі, якія стагоддзямі існавалі паміж нашымі народамі. Зноў жа трэба казаць, што пад нашай дзяржавай трэба разумець і Вялікае княства Літоўскае, і Рэч Паспалітую. І па сутнасці такім першым сталым кантактам, які адбыўся паміж насельнікамі нашай дзяржавы, нашай шляхты, магнатэрыі і французскай арыстакратыі, бо такія кантакты былі на той момант магчымымі, калі ў якасці караля Польшы і вялікага князя Літоўскага быў абраны французскі дафін Генрых Валуа, і якога, адпаведна, тады запрасілі
у Варшаву, каб ён выконваў там свае абавязкі, ну і заадно падпісаў там кучу прывілеяў, якія шмат у чым абмяжоўвалі каралеўскую ўладу. І трэба адразу сказаць, што вось першы такі досвед сутыкнення жыхароў нашых земляў і французаў быў не дужа такім пазітыўным, паколькі рэаліі мясцовыя не дужа спадабаліся вытанчанай французскай арыстакратыі. Вось сам Генрых Валуа прыцягнуў тут такі сваіх двор пальбоўнікаў і пальбоўніц, што, конечно, проста шакавала не прывыкшых да такога лібертарыянства мясцовую шляхту. Вось. Ну і гэта працягнулася недоўга. Па выніку праз кароткі час Генрых даведаўся пра смерць свайго брата, пра вызваленне французскага трона і вырашыў папросту збегчы з Польшы і пакінуць свае абавязкі караля. Вось, уласна, мы бачым карціну, якая ілюструе вось такі сумны досвед першага такого сталага кантакту. Але зноў жа сувязі усталяваліся, і от фактычна зноў жа у Парыжы на той момант досыць часта збіраюцца розныя арыстакраты, у тым ліку можна згадаць пра і Богуслава Радзівіла, і пра іншых выканаўцаў з нашых земляў. Але чарговы такі матрыманіяльны шлюбны кантакт на каралеўскім узроўні быў ужо куды больш пазітыўным, паколькі кароль Ян Сабескі, савуты пабедай в першую чаргу над туркамі пад Венай, узяў сабе ў жонку французскую арыстакратку, якую ён ласкава называў Марысенькай. Што цікава, такі зноў жа казус, што перапіска іх паміж сабою, зразумела, на французскай мове, яна нейкім дзіўным чынам захавалася і патрапіла пасля Другой сусветнай вайны у мінскія архівы, дакладней у Нацыянальны гістарычны архіў Беларусі. Вось. І літаральна апошнімі гадамі яна была прэсаваная і выдадзеная. Вось. Ну, і там можна сустрэць такія, зноў жа, эпізоды, якія сведчаць пра такія цяжкасці культурнага паразумення паміж выканаўцамі з нашай зямлі і вытачанымі французамі. Так? Напрыклад, кароль Ян Сабескі пісаў да сваёй Марысенькі Любай, кшталту папярэджваў пра свой прыезд і казаў: ты ж хаця б не мыйся гэтымі днямі, каб сустрэць мяне ў нармальным стане. Вот. То есть любоў да чысціні яшчэ не была характэрнай для нашых продкаў. Ось. І тое, што Марысенька там кожны дзень мылася, агулам выклікала такое непаразуменне і нават як бы ўспрымалася як нейкае такое замежнае вар'яцтва. Тым не менш, як бы кантакты працягваліся. І чарговы такі важны эпізод у замасаванні культурных і палітычных сувязяў быў зноў жа шлюб паміж Марыяй Ляшчынскай, гэта дачка караля Станіслава Ляшчынскага. Вось. І яна стала жонкай французскага караля Людовіка XV. Ось. І вырасціла шмат дзяцей, у тым ліку вот мы бачым яе на партрэце з дафінам, які пазней стане наступным французскім каралём Людовікам XVI. Ну, на жаль, конечно, яе ўжо ўнук скончыць сваё жыццё на гільятіне. Тым не менш,
бачым умацаванне гэтых сувязей. Ну і потым Станіслав Лічынскі, калі яго там не склалася з палітычнай кар'ерай, ён таксама перабраўся ў Францыю, і вот ужо кароль Людовік 15 яму даў у кіраванне герцагства Нансі, дзе ён, дарэчы, пакінуў такі досыць сур'ёзны свой след у плане архітэктурнай забудовы горада. І ўжо набліжаючыся да канца 18 стагоддзя зноў жа трэба згадаць пра аднаго арыстакрата, які пакінуў нават свой след на тапаграфіі Парыжа. Я маю на ўвазе знакамітага і эксцэнтрычнага магната Караля Станіслава Радзівіла па прозвішчы пані Каханьку. Чалавек ён быў такі спецыфічны, і у яго заўжды былі нейкія пастаянныя канфлікты то з каралём Станіславам Панятоўскім, ці то з расійскай імператрыцай Кацярынай II. І часта ён змушаны быў пакідаць свае ўладанні, выпраўляцца ў эміграцыю, ну і палюбіў для гэтых мэтаў горад Парыж, дзе пабудаваў сабе палац. Ну і па месцы яго жыхарства вось гэта вуліца атрымала назву Рю Радзівіл. І да гэтай часу яна захоўваецца у Парыжы. Я тут прывёў на сайтах пару старых фотаздымкаў. Это самы цэнтр фактычна Парыжа. Ну, адзіная праблема ў тым, што на гэтай вуліцы знаходзіцца Банк Францыі. І вось, напрыклад, калі ўжо апошні раз спрабаваў паглядзець, як яна выглядае на практыцы, то фактычна яна ўся перагароджаная, бо запытанняў бяспекі. Тым не менш, самы цэнтр Парыжа, Рю Радзівіл. Ну і зноў жа не магу утрымацца, каб не прывесці таксама адзін з такіх гістарычных анекдотаў, звязаны з трансферам, перадачай культурных ідэй. То есть Карл Станіслав Радзівіл таксама прывёз у Нясвіж дынама-машыну з Парыжу, якая вырабляла электрычнасць, такі ток. І з такой спыхай мясцовай шляхце, які так з вылупленымі вачыма назіралі за гэтым цудам. Ну і вот у размаху вось такой сваёй гульні ён нават загадаў назваць яго павеліцелем там буру і маланак і перуноў. І адзін слуцкі шляхціч, пасля таго, як маланка выпадкова спаліла яго сядзібны дом, звярнуўся да Карля Станіслава Радзівіла такой патрабаваннем, што калі ўжо пан лічыць сябе пакравіцелем перуноў, то няхай тады кампенсуе страты за спалены маёнтак. Ну і Радзівіл вымушаны быў неяк падтрымліваць сваё ранамэ, сапраўды яму зрабіў гэтыя выплаты. Ну, але бачым, што ўжо сапраўды арыстакратыя мясцовая паступова асядае ў Парыжы. Але сапраўдным такім пераломным момантам стала 19 стагоддзе, калі зноў жа Францыя была ў такіх заўжды не вельмі добрых стасунках з расійскай імперіяй, і гэта выкарыстоўвалі шматлікія эмігранты, якія пакідалі тэрыторыю Рэчы Паспалітай. У першую чаргу, конечно, мова ідзе пра два няўдалыя паўстанні 1830 і 31 гадоў, і другое паўстанне 1863 года, якія проста прывялі да вялікіх хваляў палітычнай эміграцыі, калі тыя людзі, якія нейкім чынам падтрымлівалі паўстанне, вымушаныя былі пакінуць сваю радзіму
і займаліся ўжо далей палітычнай дзейнасцю за мяжою. То есть і вось два гарады на той момант сталі такімі цэнтрамі вялікай эміграцыі, гэта Парыж і Лондон. Ну і, конечно, такім самым, напэўна, адной з найбольш выбітных постацей у гэтай эміграцыі стаў Адам Міцкевіч, які крыху раней яшчэ змушаны быў з'ехаць з расійскай імперыі яшчэ да паўстання 30-го года. Вось. І на доўгія гады ён асеў у Парыжы, выкладаў у Калеж де Франс курс па гісторыі славянскай літаратуры. Ну і агулам, конечно, вот падтрымліваў шмат у чым культурнае жыццё у Парыжы і шмат у чым як бы працаваў на патрэбы таварыства, ну прычым як бы менавіта вялікай Літвы, то есть эмігрантаў з вялікай Літвы. Ну, цікавы таксама эпізод, што калі да Міцкевіча хтосьці прыязджаў з нашых земляў, калі ён ведаў, што это землякі, то есть ён адразу з радасцю выбіраўся з імі на піва па ўспамінах, паколькі казаў, што французскае віно яму ўжо смяротна надакучыла, і вось вот нарэшце землякамі можна выпіць піва. І безумоўна, вот Парыж стаў горадам, які вот стала атаясамляецца з вот такім апошнімі гадамі Адама Міцкевіча, хоць памёр ён па выніку у Турцыі у спробе стварэння там адмысловага легіёна для барацьбы з расійскай імперыяй, але доўгі час ён быў пахаваны ў Парыжы, перапахаваны. Вот. І такім сімвалам ушанавання яго памяці стаў помнік, які узведзены на беразе ракі Сены і аўтарства якога належыць знакамітаму скульптару Антуану Борделю. Вось справа вы можете ўбачыць гэты помнік. Вот. Вядома, што яшчэ па адкрыццё яго у Парыжы прыязджаў Фердынанд Рушыс, які вот прымаў такі удзел і прамаўляў на адкрыцці гэтага помніка. Ну, і Бордель, дарэчы, таксама невыпадкова стаў аўтарам гэтага помніка, паколькі ён падтрымліваў цесныя стасункі з, скажем так, з польскай эміграцыяй. Шмат хто яго там бываў у майстэрні, і таму ён так вельмі блізка да сэрцу прыняў гэту замову і стварыў такі велічны помнік, конечно, да якога варта падысці, калі будзеце ў Парыжы. Вот. І зноў жа я вам таксама раю звярнуць увагу на знакаміты партрэт Адама Міцкевіча на скале Овідах, які належыць зноў жа нашаму земляку, вядомаму мастаку Валентію Ваньковічу. Вядома, што ён стварыў некалькі версій гэтага партрэта, ён карыстаўся вялікай славай. Ну, Ваньковіч таксама па выніку з'ехаў у эміграцыю ў Парыж. Ну, вот ён быў вялікім містыкам, і таксама, як і Адам Міцкевіч, прыхільнікам вот такого вучэння Анджэя Давянскага пра адмысловую такую містычную місію, якую павінны несці ліцвіны і палякі па выратаванню свету. Ну і нешта вот это містычнае жыццё яго, конечно, па выніку спаліла яго фізічнае існаванне, і Ваньковіч памёр у досыць маладым узросце. Ну, але вот цікава, што у адным з парыжскіх касцёлаў, які знаходзіцца ў раёне Сарбона, Ваньковіч пакінуў у тым ліку і абраз, копію Маці Божай Вострабрамскай. І пахаваны ён на славутых могілках Монмартр у Парыжы.
Ну, яшчэ адным з такіх важных слядоў, які застаўся па Міцкевічу ў Парыжы і куды таксама варта прабрацца, хаця это будзе не так проста, паколькі графікі працы ну, вельмі складаныя, то есть і трэба загадзя іх дэталёва вывучаць. Гэта так званы музей Міцкевіча, які быў створаны пры парыжскай бібліятэцы. Ну, парыжская бібліятэка была створана сынам паэта Уладзіславам Міцкевічам і мусіла стаць такім культурным асяродкам. І крыху пазней ужо пры бібліятэцы быў створаны адмысловы музей, які прысвечаны жыццю і дзейнасці нашага вялікага паэта. У тым ліку там захоўваюцца і многія арыгінальныя дакументы, ну, напрыклад, метрыка пра хрост. Вось тут я прывёў справа на фотаздымку, такі от вельмі цікавы артефакт, які мне падаецца дуже романтичним. Это ржанец, який належав Марилі Верещакі, то есть першой такой великой любви поэта. І якби ён все своє життя заховував напамін про ось гэты эпізод свайго жыцця. Ну, трэба сказаць, што сам гэты музей, ён так, ну, дзеліцца сваімі багаццямі і, напрыклад, прадставіў копіі многіх дакументаў і многіх крыніц, напрыклад, дома музея Міцкевіча ў Новаградку. То бок адтуль вот гэтыя скарбы хоць у такім нейкім чыне вярнуліся на нашы землі. Але, конечно, калі будзе магчымасць, то дуже рэкамендую все-таки у Парыжы наведаць гэты мемарыяльны музей. Ну, а ў польскай бібліятэцы, дарэчы, захоўваецца вельмі шмат розных дакументаў і рукапісаў каштоўных, якія звязаны у тым ліку і з выхадцамі з нашых земляў. Ну, зноў жа, яшчэ адзін такі мясціна, звязаная з эпохай вялікай эміграцыі і таксама з імем Адама Міцкевіча, так званы гатэль Ламбер, дзе жыў фактычна палітычны такі лідар эміграцыі князь Адам Чартарыскі. І там традыцыйна праводзіліся розныя палітычныя, культурныя імпрэзы, дзе той же самы Міцкевіч чытаў вершы, дзе Шопен таксама выступаў з канцэртамі. Ну, тут ужо такая досыць позняя пераўвасабленне гэта у такой форме сімвалічнай містэрыі, дзе мы можам бачыць і граючы на піаніна Шопена, за яким стоїть, побач за яким стоїть військова дівчина, яка висобляє молодою Польщу, там, крилатих гусарів і так далі. Тобто, ну, на великий жаль, якби лёс гэтага будынка стаў таким досыць трагічным, так? Паколькі пазней ён перайшоў у прыватную ўласнасць сям'і Ротшильдаў. Я думаю, ведаеце такой род банкіраў. Пазней ужо ў 90-е гады Ротшильды прадалі гэты будынак нейкім арабскім шэйхам, ну, ужо там нафтамільянерам. Вот. І тыя зацелілі нейкую рэканструкцыю, каб зрабіць з гэтага гатэля нейкі элітны гатэльчык, зноў жа для якіх-небудзь арабаў. Вось. І калі рабілі тую рэканструкцыю, то адбыўся пажар, і будынак шмат у чым пацярпеў, і вот да гэтага часу фактычна ён застаецца зачыненым, то есть і там невядома, у якім у рэальным стане ён зараз знаходзіцца. То есть, ну вот, конечно, вельмі шкада, што такая важная памятка ў Парыжы
на жаль, настільки опинилася занедбаною. Ось. Ну і треба згадати, що сярод прадстаўнікоў эміграцыі, якія прабіраліся ў Парыж, ну, там было шмат выказаў з нашых земляў. Можна згадаць того ж самага Ігната Дамейку, які вучыўся там у горнай школе. Быў і паэт, даследчык Александр Рыпінскі. Вось. І цікава, што ў 1839 годзе ён таксама на адной з культурных імпрэзаў выступіў з дакладам, які быў пад назвай «Беларусь». Ну і альбо некалькі словаў пра паэзію проста народу, дзе ён распавядаў зноў жа у такім духу романтычных зацікаўленасцей пра этнічную культуру беларусаў, песні, танцы, казкі і гэтак далей. То есть, ну, тут важно, что, ну, конечно, вось эта Беларусь у мысленні Рыпінскага, яна, конечно, не вылучалася з Польшы, ён назваў яе польскай правінцыяй, ну, але вот гэта сапраўды вельмі важны факт, які сведчыць пра ўжыванне назвы Беларусь. Так, тому што зноў жа мы ведаем сітуацыю, што фактычна, ну, скажем, да канца існавання Рэчы Паспалітай, то есть гэтыя нашы землі звычайна называліся Літва і Русь, так, то есть заходняя каталіцкая частка была Літвою, праваслаўная частка называлі Руссю, так, а сам тэрмін Беларусь, ён пачынае паступова ўвадзіцца з канца 18 стагоддзя, так, то есть досыць недаўняя назва. І фактычна вось праца Рыпінскага — это адна з першых рэальных такіх працаў, дзе назва Беларусь была ўведзена для абазначэння вось усяго краю, так, то есть няхай не ў плане палітычным, а ў плане такой этнічнай культуры, але, ну, это, конечно, вельмі важны такі крок для замацавання і пашырэння назвы Беларусь. Ну і у наступным годзе, 1840, ён гэты даклад свой апрацаваў і ўжо выдаў у якасці такой асобнай брашуры. Сярод тых людзей, якія жылі у Парыжы, я не магу не згадаць пра вось гэтага чалавека, якога мы бачым на партрэце злева. Ну, таму што я пра яго нават пісаў аднасловы артыкул, які быў надрукаваны у часопісе «Наша гісторыя». Думаю, вам усім вядома выданне, якое абсалютна варта падтрымліваць. Вось. І гэта Міхал Тышкевіч, калекцыянер і археолог. Ну, я думаю, што ў нейкай такой вялікай ступені незаслужана паўзабыты у нашых краях. Ён быў прадстаўніком вядомага роду Тышкевічаў. Я думаю, што усе з вас добра ведаюць найперш, конечно, лагойскіх графаў. Это Еўстаха і Кастаціна Тышкевічаў, якія заснавалі Віленскі музей старажытнасцей, якія фактычна лічацца пачынальнікамі археалогіі на нашых землях, дзе яны правадзілі на Барысаўшчыне свае першыя раскопкі. Ну, вот, і яны стварылі таксама музей у Лагойску. Ось. Але Міхал Тышкевіч належаў да іншай галіны гэтага роду, так званай бяржанскай, у якой галоўныя ўладанні былі на тэрыторыі сучаснай Літвы, але у іх яшчэ была такая важная родавая сядзіба ў Валожыні, так. І вось фактычна з гэтай лініі і паходзіў Міхал Тышкевіч. Ну, ён сабе набыў і пабудаваў палац у Астрашыцкім гарадку. Ну, мае падазрэнне, што вот якраз у арыентацыі на тое, што ён быў захоплены дзейнасцю сваіх такіх
родичаў Еўстага і Канстанціна, якія яго таксама прынялі, напрыклад, у Віленскае археалагічнае таварыства. Вось, як бы бачна, што ён як бы пераняў ад іх таксама захапленні калекцыянерствам і археалогіяй. Ну, яшчэ ён быў зацятым паляўнічым. Вось, ну, гэты палац у старачэцкім гарадку, дарэчы, на жаль, не захаваўся. Ну, як бы, зараз там, дарэчы, не прабрацца да гэтага месца, паколькі Лукашенко пабудаваў сабе там адну са сваіх рэзідэнцый, якраз на месцы, дзе быў палац Міхала Тышкевіча. Вось. І Міхал Тышкевіч яшчэ таксама важны для культурнай гісторыі нашай, паколькі ён быў першым чалавекам паходжаннем з тэрыторыі, ну, нават не толькі Беларусі, Літвы, а я думаю, і агулам даўняй Рэчы Паспалітай, які здолеў правесці першыя археалагічныя раскопкі ў Егіпце. Ён туды накіраваўся з мэтамі палявання. Але падчас такіх нейкіх размоваў з егіпцянскім віцэ-каралём яму прадэманстравалі гэтых мумій. Ён настолькі захапіўся магчымасцю вывучэння гісторыі старажытнага Егіпта, што атрымаў у віцэ-караля адмысловы дазвол, фірман, і паехаў тады ўжо падарожжа па Нілу, спусціўся да Фіваў, і там, ну, в прынцыпе, ён часам па-за законам ўсё ж такі ажыццявіў некаторыя раскопкі, знайшоў рэальна незакранутыя арыстакратычныя пахаванні, то есть і па выніку гэта сапраўды такім стала дуже цікавай экспедыцыяй, можа, яшчэ не вельмі навуковай, але якая рэальна падштурхнула зацікаўленне да Егіпта у гэтых землях. Ну, ён вярнуўся з Егіпту, большую частку сваіх знаходак ён перадаў у Лувр, паколькі палічыў, што, ну, калі захоўваць іх тут, то мала хто зможа з імі рэальна працаваць. Ну, але як бы некаторыя часткі знаходак ён параздаваў сваім сваякам, у тым ліку, напрыклад, Тышкевічам у Лагойскі палац, дзе яны выстаўляліся. Многія знаходкі потым патрапілі ў Віленскі музей старажытнасцей. Ну, зараз гэтыя егіпецкія знаходкі Міхала Тышкевіча можна знайсці альбо у Коўна, альбо ў Варшаве, дзе яны па выніку аселі. Сам Міхал Тышкевіч пазней пакінуў гэтыя землі, ну, развёўся з жонкай, жонка была з роду Радзівілаў. Жаніўся на маладой францужанке, спрабаваў раскопваць Пампеі, але па выніку асеў у Італіі, у Рыме, дзе стаў адным з самых знакамітых калекцыянераў антычнага мастацтва, старажытнага, і непасрэдным яго кліентам, напрыклад, быў той же самы французскі імператор Наполеон III, які, напрыклад, набыў у Тышкевіча вось гэту фігурку, якая знаходзіцца справа на слайдзе, і дзе выяўлены такі егіпецкі жэс там у адмысловай рытуальнай позе, і гэта статуэтка, ну, знаходзіцца і ў пастаяннай экспазіцыі Лувра, і па гэты час, ну, і там яна носіць такую ганарлівую назву статуэтка Тышкевіча, так, менавіта ў памяць пра Міхала Тышкевіча. Ну, я могу сказаць, што і таксама у гонар яго быў названы адзін з тыпаў роспісу антычных вазаў. Таксама, бо некалькі з гэтых вазаў знаходзіліся ў яго прыватнай калекцыі. То бок, скажам, для
калекцыянерства і вывучэння старычнай гісторыі ў 19 стагоддзі это была такая вельмі важная постаць. Ну і таму я спадзяюся, што вы таксама зацікавіцесь, прачытаеце артыкул у нашай гісторыі, магчыма. Вот. У Лувры можна ўбачыць яго знаходкі, ну і яго імя таксама ў Лувры выбітае як у адмысловай залі як аднаго з такіх галоўных донатараў, тых, хто дапамагаў ствараць калекцыі гэтага музея. То есть згадваюць у першую чаргу, конечно, яго дар з егіпецкай экспедыцыі. Ну, сярод тых людзей, якія таксама дзейнічалі ў Парыжы, але зусім іншай сферы, я, конечно, не могу не згадаць пра славутага генерала парыжскай камуны, які пахаваны, ну, які быў зноў жа прасавіўся ў першую чаргу як адзін з лідараў паўстання Кліноўскага, але пазней прыняў актыўны удзел у парыжскай камуне, это ён быў Рублеўскі, а самым родам з Жалудка, як бы на Шучыншчыне. Вось. І пазней ён ужо як бы пасля паразы парыжскай камуны перахоўваўся ў Лондоне, дзе сябраваўся там з Энгельсам і прымаў удзел у стварэнні вось гэтых міжнародных арганізацый сацыялістычнага кшталту. Вось. Але ўжо пасля смерці ён быў перапахаваны менавіта ў Парыжы на могілках Пер-Лашез побач з іншымі удзельнікамі парыжскай камуны. Ну, вось зноў жа тут на слайдзе прыведзены здымак з яго магілай. Але наступны важны этап, які звязаны з культурнымі кантактамі паміж нашымі землямі і Парыжам, адносіцца да такой першай траціны 20 стагоддзя. Ну, гэта, безумоўна, той час, калі Парыж быў культурнай сталіцай свету, асабліва ў плане выяўленчага мастацтва, так, паколькі зноў жа туды збіраліся мастакі, якія вот літаральна перагорнулі уяўленне пра тое, што такое мастацтва, як трэба маляваць, якія фактычна сталі такімі апалагетамі авангарду. Тут зарадзіўся фактычна мадэрнізм мастацкі. І ў значнай ступені да гэтага таксама спрычыніліся і выхадцы з нашых земляў, якія зноў жа карысталіся магчымасці, што спрабавалі выехаць з тэрыторыі расійскай імперыі. Многія з іх былі габрэямі, і зноў жа трэба разумець, што для габрэяў у тыя часы магчымасці былі вельмі абмежаванымі, паколькі зноў жа існавала мяжа аседласці, існавалі ліміты на адукацыю, быў абмежаваны доступ да любой кар'еры ў любой сферы. І многія з маладых габрэйскіх мастакоў, якія нарадзіліся тут, па выніку пакідалі расійскую імперыю, перабіраліся ў Парыж. Канешне, ім было не дужа салодка, паколькі зноў жа трэба было мець магчымасць знайсці сабе жытло, знайсці сабе нейкіх кліентаў, якія маглі набываць іх творы. Але, тым не менш, быў такі пастаянны поток эміграцыі, які ўліўся і атрымаў назву парыжскай школы. Ну, там былі не толькі
выхадцы з тэрыторыі расійскай імперыі, але вот фактычна яны склалі ядро гэтай парыжскай школы. Вось, напрыклад, я тут прывёў па цэнтру фотаздымак з выставы, якая была ў гэтым годзе у музеі юдаізму, і якраз была музей гісторыі юдаізму, якая якраз была прысвечана парыжскай школе. І вось вы бачыце, што ў якасці такіх лідараў постаці гэтай школы прыведзеныя прозвішчы Шагала, Мадзеляні і Суціны. Ну, як бы два з іх это выхадцы з тэрыторыі Беларусі. Вось. І такім важным асяродкам для іх стаў легендарны вулей, які вы бачыце на карціне злева, якая належыць Лёну Эденбауму. Вось. І там быў створаны такі, ну, можна сказаць, танны гатэльчык, дзе маглі ствараць свае майстэрні маладыя мастакі, якія не мелі сродкаў і магчымасцей, каб набыць сабе, ну, нейкае асобнае жытло. Вот. І там яны працавалі, і практычна ўсе выхадцы з Беларусі, мастакі, якія прыехалі ў Парыж, яны прайшлі праз гэтых вулей. Так, тут і апроч згаданых Шагала і Суціна можна таксама узгадаць пра Пінкуса Крэменя. Напрыклад, вот справа вы бачыце яго карціну, як то від з вакна вулея, ці Міхаіла Пікоіна. Вот вулей захаваўся, ну, але ён, в прынцыпе, і працуе як такая творчая майстэрня, і таму туды звычайна экскурсіі не водзяць, але, прынамсі, да самога будынка у Парыжу можна патрапіць. Ну, але зноў жа я звяртаю ўвагу, што вот эта выстава пра парыжскую школу, яна адбывалася вот літаральна нядаўна. Я паспеў яе наведаць у верасні, калі змог прабіцца праз ковідныя абмежаванні у Парыж. І зноў жа бачым, што фактычна на адной з такой буйных і прэстыжных выстаў большасць твораў якраз належалі тым людзям, якія паходзілі з беларускіх земляў. Ну і, безумоўна, самым знакамітым з іх з'яўляецца Марк Шагал, які паехаў у Парыж спачатку за сваім настаўнікам Львом Бакстам, але там ён у Францыі прыжыўся, і хоць яго быў такі змушаны перыяд жыцця ў Віцебску, паколькі за пачатку Першай светнай вайны ён вымушаны быў застацца тут, састрэў тут рэвалюцыю, стварыў у Віцебску мастацкую вучэльню знакамітую, але зноў жа, як толькі паявілася магчымасць, ён усё-такі пакінуў краіну і вярнуўся ў Францыю. Тым не менш, добра вядома, што хоць Шагал большую частку свайго жыцця правёў у Францыі і любіў эту краіну, але, ну, такім лейтматывам для яго творчасці стала у першую чаргу яго радзіма Віцебск. Вось гэтыя вузкія вулачкі, праваслаўныя цэрквы, простыя людзі. Ну, дарэчы, цікава, што знайшоў у адным з успамінаў, што ён свайго бацьку апісваў як вельмі падобнага на беларусаў, якія атачалі яго ў Віцебску у ранні перыяд жыцця. Ну, я тут прывёў справа якраз адзін з яго вядомых аўтапартрэтаў. Гэта так званы аўтапартрэт сям'ю пальцамі. Ну, власна, вы можете зразумець, чаму гэта так, чаму называецца. Гэты твор знаходзіцца у калекцыі Амстэрдамскага музея Стедэлейк.
І вось якраз вы бачыце, што Шагал сябе малюе якраз вот у гэтай сваёй традыцыйнай манеры, што вот ён сядзіць за мальбертам, на якім вот якраз выступаюць карціны віцебскага жыцця. Ну і зноў жа звярну такі цікавы, хачу звярнуць вашу ўвагу на цікавы такі эпізод. Злева уверсе вы можете ўбачыць Эйфелеву вежу, зноў жа адзін з сімвалаў Парыжа, і такое дзіўнае чалавечка, які скочыў уніз з аналагам парашута. І тут насамрэч як бы Шагал зафіксаваў рэальны факт пра аднаго італьянскага вынаходніка, які распрацаваў сваю версію парашута і доўга дабіваўся ад парыжскіх уладаў, каб яму далі дазвол выпрабаваць свой парашут, дабіўся, скочыў і разбіўся. Ну але Шагал стаў сведкам гэтай падзеі, і вось это зрабіла на яго такое вялікае ўражанне, што нават патрапіла і на яго знакаміты аўтапартрэт. І адзначу таксама яшчэ адзін з важных такіх топасаў у Парыжы, які захоўвае па сабе памяць аб творчасці Шагала. Гэта оперны тэатр Гарніе. Ну, тут такі пышны тэатр, пабудаваны ў стылі ампір у часы імператора Наполеона III, з такімі раскошанымі інтэр'ерамі. Але ўжо пасля Другой сусветнай вайны, калі там паўстала такая патрэба нейкім чынам обнавіць гэты такі пампезны будынак, то запрасілі Шагала, які размаляваў там плафон. Вось злева на здымку вы якраз можете ўбачыць гэты плафон. І там ён яго, конечно, у такім сваім фірмовым стылі аздобіў. І калі туды можна патрапіць альбо на спектаклі, альбо на адмысловай экскурсіі, і можна ўбачыць вось рэальна гэты такі досыць велізарны вынік працы Марка Шагала. Ну і безумоўна, што яго творы можна знайсці у такіх буйных музейных калекцыях. У першую чаргу, конечно, я рэкамендую завітаць у цэнтр Пампіду, дзе ёсць адмысловая залю пастаяннай калекцыі, якая прысвечана менавіта творчасці Шагала. Ну і многія творы там ніколі не знікаюць пры розных варыянтах існавання пастаяннай экспазіцыі. Яшчэ адным з такіх гучных імёнаў можа быць не такі вядомы, як Марк Шагал у свеце, але вось апошнім часам, конечно, у Беларусі істотна павысіўся інтарэс да гэтага імя Хаім Сытін. Зноў жа бедны хлопец з Хасмілавічаў, які таксама прайшоў праз мінскую і віленскую мастацкія школы, па выніку перабраўся ў Парыж, жыў зноў жа у Вуліі. Таксама згадваецца вядомы эпізод, што Сытін быў такім аматарам Рэмбранта, якого творы ён хадзіў вывучаць у Лувр, і зацікавіўся карцінай з выявай мяснай тушы. Ён яе набыў, павесіў у сябе ў сваім пакойчыку у Вуліі, што, конечно, адразу выклікала вялікае нездавальненне ад суседзяў, якія сткнуліся з тым, што там і кроў да іх працякала, і потым эта туша пачала адпаведныя пахі распаўсюджваць там. Дядзьбе Сыціна за гэты эксперыменты не пабілі. Конечно, яго творчасць такая вельмі радыкальная, такі экспрэсіянізм
такой чистой воды, напружання. Тут злева ви бачите партрэт Саціна, які належыць пяру іншага вядомага прадстаўніка гэтай ж парыжскай школы Амедея Мадильяні. Ну, дарэчы, зараз гэты партрэт экспануецца ў Вене на выставе ретроспективе Амедея Мадильяні. Ну, будзе ще адмысловая лекцыя пра Вену, я пра гэта згадаю. Вот. Мадильяні і Сацін реально вельмі сябравалі, як бы ёсць такая вядомая легенда, ну не ведаю, верыце ці не верыць, про тое, што Мадильяні, калі паміраў, як бы сказаў, што вот я там сыходжу іншы свет, але я пакідаю вам Саціна, настолькі ён ацаніў яго творчасць. Ну, у Саціна, конечно, былі складаныя часы, паколькі ну, вот такі яго стыль экспрэсіяністкі, ну, ён складаны, то есть трэба да яго паставіцца, зразумець, і хаця ў яго былі там ну, некаторыя людзі, якія яго вельмі цанілі, той же самы Мадильяні ці яго такі арт-дылер Ляпольд Збароўскі, ну, але прадаваць творы яму было вельмі складана. Па выніку яго адправілі ў такую ссылку ці творчую экспедыцыю на каталонскую мяжу. Вось, але здарылася так, што прыехаў у Парыж амерыканскі мільянер, калекцыянер па прозвішчу Барнс, завітаў да Збароўскага і знайшоў яго кватэры вот, палотны мастака, які яго настолькі моцна ўразіў, што ён папросту адным махам набыў усе яго творы, якія былі на той момант у гэтай кватэры. І то бок ён набыў усе творы даступныя Хаіма Саціна. Гэта, безумоўна, з беднага мастака, які ледзь перабіваўся, зрабіла з яго сапраўдную зорку мастацкай школы. Сацін, калі атрымаў пра гэта паведамленне, то папросту адразу на ўсе грошы, якія ў яго былі, взяў сабе таксоўку і паехаў у Парыж, каб радавацца вось той славе, якую ён нарэшце атрымаў. Да чаго я гэта расказваю, всю эту гісторыю? Таму што Барнс як бы выехаў у ЗША, вярнуўся і сабраў твораў Саціна. Зараз яна знаходзіцца ў Філадельфіі. Уласна, там створана такая фундацыя Барнса на аснове яго прыватнай калекцыі. І вось, уласна, у гэтыя дні у Парыжы, у музеі аранжэры, ну, дзе знаходзіцца, в прынцыпе, адна з лепшых калекцый Саціна, праходзіць выстава «Сацін де Кунінг», якая прысвечана ўплыву Саціна на амерыканскага мастака, які працаваў ужо пасля Другой сусветнай вайны ў стылю такого абстрактнага экспрэсіянізму. Вот, пра нейкі такі дыялог іх мастацкіх поглядаў. Ну, конечно, у першую чаргу мова ідзе пра ўплыў, які Сацін зрабіў на де Кунінга. І тут цікава, што вот сапраўды пад гэту выставу упершыню са Злучаных Штатаў Амерыкі прывезлі творы Саціна, якія знаходзяцца вось у гэтай філадельфійскай калекцыі. То есть раней яны ніколі не пакідалі тэрыторыю Злучаных Штатаў Амерыкі. Вот якраз паспеў зноў жа ў верасні патрапіць на эту выставу. Вот зноў тут прывёў справа адзін з твораў Саціна, які ёсць на гэтай выставе, партрэт, які паходзіць з калекцыі Нью-Йоркскага метрапольтэн музея. Зноў жа, гэта рэдкая магчымасць убачыць гэты партрэт. Ну, вось, і гэта выстава, ну, праходзіць у гэтыя дні і фактычна будзе цягнуцца да
10 студеня наступного года. То есть, знову ж звертаю вашу увагу, що ну, такі мастаки, як Шагал, Сотін, інші представники паризької школи, яны ну, досить так стала присутнічаюць у культурнай прасторы Парыжа, то есть пастаянна адбываюцца экспазіцыі, выставы на самых прэстыжных пляцоўках. Вось, і ўжо тады тое месца у Парыжы, дзе зноў жа можна згадаць пра Хаіма Саціна, гэта могілкі Монпарнас. Ну, зноў жа, Монпарнас — такі багемны раён на поўдні Парыжа, дзе непадалёк ад студэнцкай Сарбоны жылі многія мастакі, якія мелі свае майстэрні. Вось, і такі быў адным з эпіцэнтраў культурнага жыцця Парыжа ў першай траціне 20 стагоддзя. І вось там на могілках пахаваны Сацін, які захварэў падчас Другой светнай вайны. Ён тады хаваўся, паколькі зноў жа была нацысцкая акупацыя Францыі, і ён быў пераследаваны. І вось з-за яго хваробы ён не змог атрымаць належнага медыцынскага агляду, памёр. Вот. І тут цікава, бачым, што магіла яго, на тых могілках ён пахаваны разам са сваёй апошняй жонкай. Магіла пад крыжом, так? Это вельмі дзіўна, конечно, для Саціна, але бачым, што зноў жа такія каменьчыкі, якія кладуцца на магілу, это хутчэй такі звычай, які распаўсюджаны сярод іўдзеяў, так, як бы у памяць пра тых людзей, магілу каго не ушаноўваюць, тады кладзецца каменьчыкі. І падобную традыцыю мы зноў жа можам убачыць на магіле яшчэ аднаго мастака, скульптара, які пахаваны на могілках Монпарнас. Гэта Осіп Цаткін, таксама ураджэнец Віцебска, які разам з Шагалам вучыўся ў адной гімназіі. Ну, дарэчы, нарэшце, не так даўно у будынак гімназіі у Віцебску ён захаваўся, і там якраз павесілі мемарыяльную шыльду, якая нагадвае пра Шагала і Цаткіна. Вось, і Цаткін праславіўся як выбітны скульптар. Шмат, дарэчы, скульптураў пастаўлена і на плошчах, вуліцах Парыжа. Яго творы можна ўбачыць. Таксама адзін з знакамітых твораў пастаўлены ў Роттердаме і стаў сімвалам гэтага горада, які быў знішчаны бамбардзіроўкамі падчас Другой светнай вайны. Вот. Але адно з тых месцаў, якое таксама можна і варта наведаць у Парыжы, гэта музей Цаткіна. Гэта была яго віла, майстэрня, якая знаходзіцца ў раёне Монпарнас. Вот. І там выстаўлены многія яго працы. Драўляныя працы пераважна знаходзяцца, конечно, у памяшканні, але ў дворыку многія яго такія знакавыя працы таксама там прысутнічаюць. Это такое, мне вельмі падабаецца это месца. Оно такое зацішнае, спакойнае. Вось это сапраўды месца, якое натхняе на творчасць. Вельмі рэкамендую. Часам тут адбываюцца і цікавыя выставы. Ну, напрыклад, яшчэ не так даўно тут была выстава, якая якраз была прысвечана заплёту біяграфій Шагала і Цаткіна. Зноў жа, гэта, мне падаецца, адно з такіх абавязковых месцаў, якое вартае для наведвання у Парыжы.
Ну і я вже тут наближаюся до завершення своєї лекції. Магчыма, што будзе нейкія пытанні ці дыскусія. І вось у якасці такога фінальнага слайда, практычна для прэзентацыі, я выбраў яшчэ одно месца памяці, звязанае з беларускай прысутнасцю ў Парыжы. Ну і это, уласна, мова ідзе пра такую ўжо сапраўдную беларускасць. Потому што мова ідзе пра 20 стагоддзе, калі ўжо афармляюцца палітычныя сілы, і зноў жа ўжо распаўсюджваецца беларуская эміграцыя, якая маркіруе сябе як беларусы, дзе ствараюцца розныя арганізацыі, часопісы і так далей. І, конечно, Париж у той же самый міжваенны час паміж Першай і Другой светнымі войнамі яшчэ не быў такім эпіцэнтрам менавіта для беларускай эміграцыі, хоць тут жыў і працаваў Мікола Абрамчык, які спрабаваў там таксама нешта там нейкія свае арганізацыі стварыць, але пазней ужо з Прагі ён пераняў адпаведна пасаду старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, так? То есть галоўнай эмігранцкай структуры, якая была такім рэпрэзентантам палітычных інтарэсаў беларускай антысавецкай эміграцыі. І вось Абрамчык зноў вярнуўся ўжо ў Парыж, і ў пасляваенныя гады ён быў некалькі дзесяцігоддзяў фактычна лідарам беларускіх палітычных сілаў. Ну і трэба адразу сказаць, што ён не быў заплямлены сапрацай з нацыстамі, што, конечно, было важным у той час, ну і прынцыпе зараз яно, безумоўна, істотна, так? Хаця яму давялося весці такую зацятую барацьбу за такое лідарства з Радославам Астроўскім, які якраз быў з такой калабарацыянісцкай беларускай цэнтральнай рады. Ну і Абрамчык, што трэба адзначыць, шмат зрабіў для такого наладжвання супрацы паміж беларускай эміграцыяй і польскай, літоўскай эміграцыямі, стварэнне такога супольнага фронту барацьбы. То бок, в прынцыпе, это была значная і важная фігура для сваіх часоў, і пахаваны ён на цэнтральных могілках Парыжа, Пэр-Лашэз. Вось тут можна ўбачыць, я там са сваімі сябрамі, якія падчас адной з вандровак таксама знайшлі гэту магілу Абрамчыка. Яна такая не досыць прыкметная, пахавана жонкай, але пры жаданні можна знайсці дэталёвую інфармацыю в інтэрнэце, дзе знайсці эту магілу, то бок мы, в прынцыпе, без вялікіх праблемаў яе адшукалі. Ну і, конечно, такая трагічная гісторыя, што пасля яго смерці жонка неяк уступіла ў канфлікт з беларускім рухам, і адным з вынікаў вось гэтага непаразумення стало тое, што практычна зніклі все дакументы, якія належалі кіраўніцтву БНР эпохі Абрамчыка, так? Куды яны падзяваліся, да гэтага часу гісторыкі так і не здолелі высветліць. Ну, ёсць адна такая легенда про тое, што, магчыма, гэтыя дакументы варта іскаць пад магілай Абрамчыка на могілках Пэр-Лашэз. Ну і фактычна гэтым тады я завершыў свой расповед пра беларускі Парыж. Конечно, гэта былі некалькі такіх эпізодаў славы, гэта часы вялікай эміграцыі, асабліва з такімі гучнымі імёнамі Адама Міцкевіча ці Валентія Ваньковіча. Безумоўна, важны
перыяд парыжскай школы, Шагала, Суціна і мноства іншых выбітных творцаў. Што зараз адбываецца з Парыжам? Ну, мне тут цяжка сказаць, ну, нейкія змены адбываюцца да лепшага, то бок зноў жа, ну, там туды запрашалі, напрыклад, на творчую рэзідэнцыю Альгерда Бахарэвіча, які па выніку напісаў сваю кнігу пра Парыж. Яго творы перакладалі на французскую мову. Ёсць нейкі інтарэс да Парыжа ў сувязі з апошнімі падзеямі. Я ведаю, што там адбывалася і мастацкая выстава. Ну і вось, напрыклад, калі апошні раз у верасні я пайшоў уздоўж канала Сен-Мартен, то таксама там прысутнічалі здымкі, зробленыя падчас палітычных пратэстаў у Беларусі у жніўні-верасні 2020 года. То бок, ну, нейкім арыгінальным чынам, конечно, але беларуская тэма там прысутнічае, але, ну, зноў жа, калі так глядзець, то Парыж — это горад такі, быў такім своеасаблівым рэзанатарам, які ўбіраў у сабе вось гэтыя памкненні вырвацца і рэалізаваць сябе. І, конечно, беларускі след на такой культурнай тапаграфіі гэтага горада быў адкінуты, ну, зроблены вельмі моцным. І на гэтым я, вот, думаю, ўжо тады завершу сваю лекцыю пра Парыж і тады агітую вас да чарговых лекцый. У нас запланавана іх 4 штукі, то есть наступная будзе тады пра Стакгольм. Вось. І калі у вас ёсць нейкія пытанні, то мы можам зараз іх абмеркаваць. Ну, ці агулам, калі у вас ёсць нейкія рэакцыі на гэтую лекцыю, можа, вам нешта спадабалася, не спадабалася. Ну, давайте, калі ёсць пытанні. Здравствуйте. Добрый день, Павел. Да, я хотел у вас только вот спросить, не совсем по содержанию лекции. Во-первых, хотел поблагодарить, да. Все-таки вам белорусское государство оказывает какую-то поддержку в этих путешествиях, потому что дело весьма важное, или все-таки больше интерес проявляет международная культурная организация? Спасибо. Ну, ведаеце, беларуская дзяржава, яна агулам мае такі вельмі апасрэдкаваны інтарэс да нашай культуры, бо, ну, прынамсі, прыкладае вельмі мала намаганняў, каб штосьці рабіць, штосьці падтрымліваць. Вось. Ну, і гэта справа, ну, напрыклад, вяртання у нашу культурную прастору мастакоў парыжскай школы. Яна стала у асноўным такой заслугай некалькіх ініцыятыў. Па-першае, такого выбітнага чалавека, які, на жаль, нядаўна сышоў з жыцця, Ташчасных, які быў прадстаўніком Беларусі пры ЮНЕСКО. І вельмі шмат як бы зрабіла мастацкая калекцыя Белгазпромбанка, так, да таго, каб мы даведаліся пра гэтых мастакоў, так, то есть і можна згадаць зноў жа вялікую выставу у Нацыянальным мастацкім музеі, так.
І зноў жа тут не магу не згадаць там Юрыя Абдурахманова, які шмат зрабіў для таго, каб аднавіць імя і творчасць Шагі Сарфіна, і зноў жа з такой выдатнай рэтраспектывы Нацыянальны мастацкі музей. То есть это все-таки прыватныя ініцыятывы, і я могу сказаць, што у мяне у маіх такіх падарожжах там ці эскурсах практычна ніхто не падтрымлівае. То бок я маю там магчымасці выкарыстоўваць там, напрыклад, патэнцыял міжнародного савета музеяў, куды я ўваходжу, так вы бачылі это на першым сайце. То есть это, прынамсі, дае магчымасць бясплатна наведваць усе музеі, мець непасрэдна кантакты. І у нас пакуль што ёсць ідэя пра тое, каб стварыць на базе уже менавіта беларускага камітэта ІКОМ, гэта беларускага камітэта міжнароднага савета музеяў, каб зрабіць такі праект, які ўжо будзе такім энцыклапедычным даведнікам па беларускай спадчыне музеях свету, каб той, хто хоча, каму это цікава, маглі ашукваць творы у розных музеях па розных краінах, не толькі тых, якія агучаны ў плане маіх лекцый. І каб это было такой крэатыўнай справай, каб туды маглі пацягвацца розныя валанцёры. Але тут складваецца сітуацыя не самая лепшая, паколькі зараз сітуацыя ў Беларусі настолькі сумная, што тыя арганізацыі, якія працуюць на захад, яны ў нас ўжо знаходзіцца адразу у статусе падазроных, хаця, безумоўна, той же самы ІКОМ — это абсалютна арганізацыя, якая фактычна працуе толькі там на музейна-культурнай сувязі. І зараз все это стало настолькі складаным для рэалізацыі, што я, шчыра кажучы, не ведаю, які будзе лёс этого праекту, потому што ці будзе магчымасць, напрыклад, рабіць міжнародныя праекты, атрымліваць фінансаванне пад іх. Зараз у беларускіх рэаліях это просто ператвараецца ў такую самагубчую нейкую ініцыятыву. Што з усього это будзе, мне вельмі складана сказаць. Так, давайте, пакуль яшчэ трошку ёсць час, пагляджу, што тут напісалі ў чаце. Так, тут дзякую за лекцыю, это все добра. Так, тут было пытанне, які тып антычных вазаў назван у гонар Тышкевіча. Уласна, тады давайте я зараз просто знайду. Яно банальна так і называецца Тышкевіч ваз альбо Тышкевіч Пентер. Напрыклад, я зараз скіну спасылку з калекцыі брытанскага музея. І гэта адна з вазаў, якую вучоныя прыпісваюць да гэтага типу Тышкевіча. Так, ваза, якая там арыгінальная, у тым плане, па якой упершыню быў названы гэты тып вазаў антычных, яна знаходзіцца у бостанскай калекцыі. Што, можа, будуць яшчэ нейкія пытанні? Калі не будуць, тады мы будзем на сёння развітвацца. Ёсць тады апошняя магчымасць гэта зрабіць. Ці можа у вас ёсць нейкія пытанні пра тое, што я там нешта недарасказаў, не агучыў і так далей, таму што, ведаеце, па-першае, гэта такі цэлы кантынент, так,
той же самой присутнасці ў Парыжы, выхадцаў з нашай земляў, это можна тамы пра гэтыя кантакты рабіць, пра гэтыя сувязі. Так, і трэба было выбраць такі нейкія значныя імёны, і мне заўжды такі імпэт, каб распавядаць ну па нейкіх канкрэтных мясцінах, да? Каб туды можна было прыехаць, нешта ўбачыць, і каб мае лекцыі таксама былі нейкім такім правадніком па рэальнай геаграфіі гарадоў, так? Таму як бы я Алексей, дазвольце удакладню такое пытанне. А калі быў перазахаваны Рублеўскі, якія з гэтым былі звязаны падзеі, навогул як змянялася адносіны французаў, уладаў і грамадскасці да гэтых падзеяў? Добра, дзякуй за пытанне. Глядзіце, там же была ситуация, что ён был одним з правадыроў парыжской коммуны, так? То есть вось этого сацыялістычнага, можна сказаць, паўстанню, калі рабочыя паспрабавалі захапіць Парыж свой контроль, ну нават некаторы час яны трымалі контроль над горадам, але па выніку парыжская коммуна была разбіта, і многія з камунараў былі ну, попросту расстрелянные, так? То есть это было подавлено, это повстание, и Рублевский тяжко раненым здолеў выбраться з Парижу, і ну, ему трэба было некуды уцекать, как бы, и адзіным таким городом, где он атрымаў прыёзд, стаў Лондон, я про это згадываю, так? И у Лондоне он там провёл свой час, там як бы стаў таксама адным з палітычных таких лідараў сацыялістычнага руху. І зразумела, што гэта ўсё не спрыяла яго там магчымасці вяртання ў Парыж, так? І такі, калі ўжо палітычная сітуацыя ў Парыжы, скажем, стабілізавалася, то есть наколькі памятаю, гэта зараз скажу. Секунду. Вот. Калі была агучаная ўжо адпаведна амністыя для польскіх камунараў, калі это ўсё стало больш-менш спакойна, то спачатку на могілках Пер-Лашез стварылі такі адмысловы мемарыял для расстраляных камунараў. Гэта ўжо было пасля амністыі. Вот. А калі была амністыя? По-моему, это 1881 год. І якія па гэтай справе былі нейкія дыскусіі, нейкая там барацьба на гэтую тэму? Там... Ну, як пераасэнсаванне гістарычных падзеяў, таму што як мы ведаем, там зараз не досыць ёсць нейкі кансэнсусны адносіны. Ну, трэба разумець, што у Парыжы заўжды як бы існуюць палітычныя канфлікты, і гэта такая, ну, это нармальная праява для дэмакратыі, так, што ёсць розныя палітычныя сілы, якія па-рознаму ставяцца да сітуацыі, і там заўжды вот як бы у Францыі мы можам сустрэць і напалеаністаў, і прыхільнікаў французскай рэспублікі, і монархістаў, і кансерватараў, як бы розныя палітычныя сілы. Але сэнс у тым, што все-таки вот досвід парыжскай камуны это па сутнасці грамадзянскай вайны, так? Калі сваі французы забівалі французаў, так? То разумееце, што вот, як бы неяк з гэтага трэба досведу выходзіць, як бы, і той бок, які перамог, ну, конечно, мусіць, в прынцыпе, пайсці на нейкія спробы паразумення. І вось праз 10 год, калі ўжо вот, пасля парыжскай камуны была, ну, пралабіравана такая амністыя для таго, каб той, хто
вимушений був покинути країну, або просто переховувався. Ну, їх 10 років стало таким періодом, після якого все-таки уряд країни пішов на замирення. От, знову ж, не значить, що у Франції є консенсус, так? Тобто там до всіх цих питань до цього часу до дискусії, там, наприклад, так як оцінюють ту ж саму Паризьку комуну, так? Як де ставиться. Тому що, звісно, сама вона була шмат у чим узнята на штики, менавіта з соціалістичним рухом, потім комуністами, так? Тобто, починаючи там з Карла Маркса, який представляв Паризьку комуну, і вже в Совєтському Союзі був культ Паризької комуни. Так? І, наприклад, для польських соціалістів, які от уже після Другої світової війни, наприклад, прийшли до влади у Польщі, і вони фактично розкручували культ Врублевського, так, як герой комуни. Тобто, і це привело до того, що, наприклад, зараз то зовсім інше ставлення, і його, наприклад, не дуже люблять згадувати, так, коли мова йде про ставлення Польщі до там повстанців, лідерів, які виїхали у Францію після поразки, ну, і двох повстаннів, так, то прозвище Врублевського воно не особливо гучить, тому що якраз його асоціюють менавіта з таким культом Паризької комуни, які розкручували менавіта за часами комуністичного панування, так. І тому от це так, я тобі про його згадав, тому що мені подається, що це вельми важна і цікава постать, але це така постать, яку, наприклад, поляки не люблять згадувати. Слухайте, тут ще були два питання про Ігната Домейку і Наполеона Орду. Ігнат Домейко провів у Парижі 3 роки. Він там вчився в інституті горної справи. От я тут не проводив таких глибоких досліджень, але я думаю, що саме цей інститут, його можна знайти, і він мусить бути захованим. Але потім він вже виїхав у Чилі, і, звісно, з цією країною вже зв'язаний його такий, професійний поспіх. Коли казати про Наполеона Орду, до речі, справді вельми слушне питання, тому що я так обмінув, що забувся це сказати. Наполеона Орду ми, звичайно, отисемляємо ось з цим циклом малюнків, присвячених містинам у такій пам'яті в нашому регіоні, забудови особливо різних палаців, які стали такою важним культурним феноменом. Але це досить поздній період його життя, коли він вже таким сталим зрості вернувся з еміграції. Наполеон Орденович так само був досить талановитим музиком, автором одного з таких трактатів по музиці теоретичних. І у Парижі він некоторий час, мені здається, годи півтори, керував італійською оперою, був директором італійської опери. Знову ж ми розуміємо, що опера не якраз переважно італійська, так? Тобто це був один з оперних театрів, вельми популярних у Парижі у ті часи. І мені так само зацікавило питання, чи можна знайти цей будинок. Справа в тим, що це була так звана антреприза, так? Тобто комерційне підприємство, яке не мало свого будинку, і вимушено було орендувати будинки під оперні спектаклі. Але, в принципі, можна знайти будинок, де була італійська опера у часи Наполеона Орди. Справді, він заховався. Єдине, що там зараз знаходиться французький банк.
То есть у сам будынак, то патрапіць, яго паглядзець будзе складана, так, але ён захаваўся. А адкажыце яшчэ на такое пытанне. Вы казалі, што смерць Ваньковіча неяк была звязана з яго містычнымі некімі перакананнямі. Што вы малі на ўвазе? Ну, агулам, як бы, тут таксама існуе шмат рознагалоссяў, паколькі стаўленне да Тавянскага яно вельмі супярэчлівае. І пераважна пануе ўсё ж такі такое некае негатыўнае ўспрыняцце яго ролі, уплыву, і у тым ліку на Міцкевіча і Ваньковіча. Ну, в прынцыпе, тое, што я чытаў пра ўжо апошнія гады Ваньковіча, што ён быў там цалкам засяроджаны на гэтых містычных перажываннях, перастаў за сабою сачыць, зноў жа прыбягаў да нейкіх надзвычайных там дыетаў, так, і фактычна на гэтым ён дарваў сваё здароўе. То бок, прынамсі, я стыкаўся з такой версіяй. Ну што, спадзяюся, нейкім чынам змог на ваши пытанні адказаць, калі ёсць яшчэ нейкая апошняя ўжо, напэўна, магчымасць. Позволите, я еще вопрос. Так, таки вас нечто дрэнна чуваць. Вот, мне будет... Слухайте, може ви тоді, напевно, виключите відео і спробуйте вот так озвучить без відео, бо мені чуває, що у вас там є якісь проблеми з связью. Давайте попробуйте так зараз озвучить. Слышно меня? Ну, поспробуйте, хоть дрена чувайте или поспробуйте. Не слышно. Так, ну, як астатнія чують добре його, Павло? Не чуваць. Няхай напіша ў чаце. Так, Павел, поспробуйте написать туди в чаті. Ага, сейчас слышно. Воно вже так вельми древно. Ну, я думаю, что, Павел, глядите. Вот у меня вопрос такой. Вот вы свою лекцию начали с Генриха Валуа. Вы начали свою лекцию с Генриха Валуа. Вот. Ну, Так. Мне вот что интересно. Да, Допустим, меня это Генриха известно, Валуа, что ну, так. дочь князя Ярослава Мудрого была французской королевой. Вот, может, вам известно? Не, ну, видите, что там якби сапраўды Ганна была французскай каралевай, дочь Ярослава Мудрага, але мне падаецца, што это настолькі далёкія ўжо сувязі, і якія, ну, в прынцыпе, ну, цяжка называць такімі непасрэднымі. Хоць, напрыклад, вядомы факт, што, ну, зноў жа такая рэліквія, гэта малітоўнік, які застаўся, напрыклад, ад Анны Ярослаўны, і які пазней выкарыстоўваўся пры хрышчэнні французскіх каралёў у Рэмсе. Якби вось эта кніга, яна захавалася. То есть ёсць нейкія такія пераемнасць
яна ёсць, але ну, мне падаецца, што вот непасрэдна да нас як бы прывязаць складана. Хаця, конечно, можам сказаць, што і вот, што Генрых Валуа, Ян Сабецкі, але это ўжо фактычна тыя часы, калі ўсё ж такі існавала супольная палітычная дзяржава, і якой, ну, напрыклад, літоўская арыстакратыя мела ну, непасрэдную ролю. Нават калі мова ідзе пра запрашэнне Генрыха Валуа, то есть тады ў дэлегацыі былі і прадстаўнікі літоўскай шляхты. Добра, тады я думаю, што на гэтым мы сённяшнюю лекцыю завершым. Ну, спадзяюся, у чымсьці яна была для вас карыснай, цікавай. Ну і праз тыдзень мы працягнем з наступнай лекцыі пра, уласна, пра беларускую Швецыю. Вот, можа быць, я тут якраз зраблю пару новых свежых здымачкаў, будзе вам нешта дадаць тады ў лекцыю ўжо, скажем так, інсіту на месцы. І спадзяюся, што мы з вами яшчэ бачымся і пачуем адзін другога. Да пабачэння тады ўсім. Дякую щиро, до побачення всім.